Ён военный человек, ён вулічны боец. Я не пайшоў тым шляхам, якім пайшоў Мікола. Бо я вельмі добра разумеў, што выскачыўшы з гэтага аўтобусу на нейтральнай паласе, я зноў апынуўся ў турме. Навошта мне это трэба? Хай сабе я не хацеў выязджаць за мяжу, хай сабе я бачыў сябе хутчэй там, у Мінску, пад ціскам, таксама не на свабодзе, а са змененым, там, скажам, рэжымам утрымання, я так кажу. Да? Але ж мне не хацелася ў турму. А іншага, напэўна, месца, куды б я мог патрапіць, выскачыўшы на нейтральнай паласе, я не ўяўляў сабе. Так яно адбылося і з Міколам. Але мы з Міколам вельмі розныя людзі. Я вельмі паважаю яго мужнасць, яго рашучасць, і яго, так скажем, самавызначэнне па жыцці. Ён военны чалавек, ён вулічны баец, ён арганізатар і натхняльнік розных такіх акцыяў. Да? І таму яго ўчынак, ён цалкам натуральны для яго асобы, для яго індывідуальнасці. Я іншы чалавек. Я філосаф, аналітык, метадолог, скажем так, не ваяр. І не вулічны арганізатар. Таму тое, што рацыянальна, тое, што адпавядае каштоўнаснаму стаўленню чалавека, у мяне і ў Міколы это розныя рэчы. Для Міколы я разумею, што іншага рашэння ён прыняць не мог, нават улічваючы пакуты Марыны Адамовіч, яго жонкі сённяшняй. Тое, што Мікола зноў у турме, гэта новыя пакуты для Марыны. Я веру, што Мікола можа перанесці ўсе гэтыя пакуты. Я б не змог, напрыклад. І хоць у мяне Светлана была ўжо жонка, калі б я стаяў перад такім выбарам, хоць я і стаяў перад гэтым выбарам, я не лічыў магчымым для сябе дадаваць пакутаў маім блізкім, родным, любым, каханым